У областного отделения Белорусского дитячего фонда есть добрая традиция. Каждый раз на Старый Новый год наведывать Могилевский областный центр медреабилитации детей-инвалидов и хворых детей психоневрологичного профиля. Сёлета до этого визита долучились коллеги из объединения «Блага», а так само представники Белпошты. Зразумело, гости пришли с подарунками. Летась гэтые дзеці праходзілі лячэнне ў Магілёўскай абласной бальніцы. Зараз бацькамі на рэабілітацыі. За тры тыдні праходзяць курс працэдур. Ад гімнастыкі да заняткаў на спецыялізаваным абсталяванні. Тое, што проста даецца большасці дзяцей, для гэтых малых асаблівая справа. І сваімі поспехамі яны рады падзяліцца. Напрыклад, з работнікамі філіяла Белпошта, якія прыйшлі з вялікай паштовай скарбонкай. Прежде мы собирали пособие для домов-интернатов Могилевской области. В этом году мы приняли участие в марафоне совместно с Белорусским детским фондом. И очень приятно привезти сюда подарки деткам, которые находятся в этом центре. А в той большой коробке игрушки и для девчонок, и для мальчишек. С творшим віншаваннем і падарункамі завіталі і прадстаўнікі дабрачыннага грамадскага аб'яднання «Блага», даўні сябар аддзялення Беларускага дзіцячага фонду. Нагадаем, што падзея ў абласным цэнтры медрэабілітацыі – гэта толькі частка традыцыйнага дабрачыннага марафону «Сагрэм дзіцячае сэрца» ў межах рэспубліканскай акцыі «Нашы дзіці». І такі маштабны праект быў бы немагчымы без неабыякавых людзей і дабрачынных арганізацый. Гэта пацвердзіў і наш тэлемарафон, падчас якога ўдалося сабраць больш за 62 тысячы рублёў. Іх накіравалі на дапамогу падапечным абласнога аддзялення Беларускага дзіцячага фонду. Але добрыя справы не абмежаваны часам. Шчырыя ўчынкі – гэта проста. Андрэй Шуляк, Дзяніс Жавіна. Навіны рэгіёна.